Ці бачылі вы раней гэтую вось карціну? Хутчэй за ўсё. Змрочная, але вельмі жыццёвая. Чорная глеба, насычанае неба, вол цягне, селянін змораны упіраецца. Яна называецца «Зямля». 100 гадоў назад яе намаляваў наш зямляк, мастак Фердынанд Рушчыц, які сваёй творчасцю вельмі моцна паўплываў на фармаванне жывапісу ў Еўропе ў той перыяд. Рушчыца за мяжой найперш ведаюць як польскага мастака, але на гэтай карціне беларуская глеба, беларускае неба і беларускі селянін. Таму што Фердынанд Рушчыц вельмі любіў маляваць пейзажы са сваёй радзімы, а родам ён з невялікай вёсачкі Богданова, якая ляжыць пад Валожынам. І хутчэй за ўсё, гэтая карціна напісаная была таксама там, дзесьці пад Валожынам. Фердынанд быў прадстаўніком старадаўняга роду рушчыцаў. З самага дзяцінства хлопчык любіў маляваць. Я тебе так намалюю. Але ягоны бацька, шматгадовы чыноўнік, быў супраць. І калі сын падрос, бацька адправіў вучыцца яго ў Петербург на юрыста. Але юрыспрудэнцыя не пайшла зусім. Па выніку прырода ўзяла сваё. Праз 2 гады юрыдычных пакутаў Фердынанд Рушчыц перавёўся на мастацкае аддзяленне Акадэміі мастацтва. У акадэміі маладога хлопца з Мінска адразу заўважылі. Ён вучыўся ў самого Шышкіна, хадзіў на заняткі да Куінджы. Мы ведаем, што ягоныя працы хваліў Ілля Рэпін. О, падфарціла хлопцу. Не падфарціла, а талент. Калі на карціне катоў няма, то гэта абы што, а не талент. Дакладна талент. У 1897 годзе адну з дыпломных работ Рушчыца, называлася яна «Вясна», набыў сам Трэцякоў. А ў наступным годзе Сава Марозаў, вядомы калекцыянер, купіў у Рушчыца яшчэ карціну «Зімовы млын». Усё гэта дазволіла Фердынанду не думаць пра хлеб надзённы і шмат падарожнічаць. Эх, калісьці з Беларусі можна было выехаць і пападарожнічаць. Хаця б выехаць. А што такое падарожнічаць? І вось аб'ездзіў Фердынанд Францыі розныя і Італіі, але нідзе не спакусіўся на еўрапейскія пейзажы. Наадварот, вярнуўся на радзіму і сеў пісаць родную суворую глебу. Цягам наступных некалькі год з'явіўся цэлы цыкл карцін, якія і зрабілі Рушчыца знакамітымі. Бо яны былі выбітнымі ў мастацкім плане, і яны распавядалі пра лёс простага чалавека. Распавядалі вельмі лаканічна, але вельмі вобразна. У эпоху мастацкага рэалізму, а гэта быў якраз ён, такія вобразы зайшлі асабліва добра. Першая з карцін якраз і была «Зямля». Вы яе ўжо бачылі. Пасля была карціна «Ля касцёла». Дарэчы, гэты касцёл знаходзіцца ў Богданова. І гэта адзіная з буйных работ Рушчыца, якая цяпер знаходзіцца ў Беларусі, у Нацыянальным мастацкім музеі. Сумныя і надзённыя гэтыя карціны, але далей яшчэ сумней і больш надзённа. Наступнае палатно ў свет пра людзей, якія мусілі шукаць працы далёка ад радзімы. І апошняя карціна з цыклу называлася, ось як вы думаеце, чым скончваецца сумнае і надзённае жыццё простага чалавека? Рэферэндумам. Не. Апошняя карціна з цыкла называлася «Эмігранты». Вось такі вось цыкл жыцця на карцінах Рушчыца. Не шмат што памянялася. Карціны выбухнулі. Рушчыц стаў супер знакамітым. Яго запрашаюць на выставы, хваляць, узносяць, але слава вядзе яго ўсё далей ад радзімы. Спачатку ён пераехаў жыць пад Варшаву, а пасля агулам становіцца загадчыкам кафедры жывапісу ў Кракаўскім універсітэце. Жыццё ўдалося. Табе 35, а ты выбраўся з правінцыі ў Кракаў і працуеш у самым прэстыжным універсітэце свайго рэгіёну. Ты вядомы мастак. Чаго яшчэ можна жадаць? Грошы, выставы, вядомасць, інтрыгі, канешне, усё гэта для цябе. Але Рушчыц робіць ход канём. Дакладней, ферзём. У 1908 годзе Рушчыц кідае Кракаўскі універсітэт і пераязджае жыць у Вільню. Прычына крыху рамантычная. Ён хоча больш працаваць
на карысць свайго роднага краю. Але і гэта яшчэ не ўсё. Рушчыц прымае рашэнне, якое вельмі рэдка прымаюць творчыя асобы. У свае 38 гадоў ён зразумеў, што ён у жыцці умее дзве рэчы. Першае – гэта, канешне, маляваць. Другое – гэта арганізоўваць культурнае жыццё. Неблагія навыкі. Але яшчэ Рушчыц зразумеў адну важную штуку. Сумяшчаць две справы, так каб быць паспяховым у абедзвюх, на жаль, немагчыма. А я вось таксама спрабаваў сумясціць малако з сялёдкай. Ну, не пайшло. А мне нормально. Гэта вы толькі уявіце сабе. Ніякіх коучаў тады не было, ніякіх методык асабістага развіцця, ментараў ніякіх. А ён сеў, прааналізаваў і прыняў неверагодна складаныя для сябе рашэнне. У 1908 годзе Фердынанд Рушчыц прадставіў карціну «Гняздо» і пасля гэтага перастаў займацца жывапісам да канца жыцця. Больш ні аднаго вялікага палатна ён не напісаў. Вось уявіце, адзін з самых вядомых мастакоў свайго часу на землях былой Рэчы Паспалітай, адзін з самых яркіх прадстаўнікоў рэалізму еўрапейскага жывапісу і перастаў пісаць. Ну дык і для чаго? А для таго, каб прысвяціць сябе арганізатарскай рабоце на карысць пашырэння культуры ў сваім родным краі. Такі вось абмен. Гучыць насамрэч жахліва. Мастацтвазнаўцы да гэтага часу падлічваюць, колькі карцін мог бы напісаць Рушчыц, каб не прыняў гэтага рашэння. Але з іншага боку, такая вось матывацыя. Калі добраахвотна адмаўляешся ад чаго-небудзь важнага, з'яўляецца больш натхнення працаваць у выбраным накірунку. І ў Рушчыца па выніку атрымалася. Напэўна, ніхто з гэтым не паспрачаецца. Ён пасяліўся на Віленшчыне і ўсе свае сілы прысвяціў арганізатарскай рабоце. Пачаў жа ён з Мінска. У гэтым горадзе Рушчыц правёў дзяцінства, тут вучыўся, у тым ліку і маляванню. У 1911 годзе яны з сябрамі арганізуюць вялізную мастацкую выставу ў нашым горадзе, адну з самых вялікіх у дарэвалюцыйныя часы. Ну а далей агулам панеслася. Рушчыц малюе ілюстрацыі да кніг, сам ініцыюе стварэнне новых кніг, афармляе тэатральныя пастаноўкі, выдае часопіс. Рушчыц вельмі любіў народнае мастацтва і быў ініцыятарам правядзення выставаў народных промыслаў, у тым ліку беларускіх. Што цікава, Рушчыц адзін з першых выкарыстаў беларускую мову ў афармленні афіш менавіта для гэтых вось народных выстаў. Менавіта Рушчыц бярэ пад апеку наваградскага аматара-фатографа Яна Булгака і даказвае яму, што той можа стаць вельмі крутым фатографам, што па выніку сапраўды аказалася вялікай праўдай. Пісьменнік Паўлікоўскі нават называў Рушчыца дыктатарам. Ён так і пісаў: 30гадовая мастацкая дыктатура Рушчыца – гэта залаты век адроджанай Вільні. Дык і ў іх такая дыктатура была. Але ў іх не такая. А якая? Ну, культурная. Ужо пасля Першай сусветнай вайны Рушчыц быў сярод арганізатараў універсітэта Стэфана Баторыя ў Вільні. Ён і ў сенат уваходзіў, і залі універсітэта размалёўваў, і кіраваў аддзяленнем прыгожага мастацтва. А яшчэ ён распачаў віленскае радыёвяшчанне, быў адным з арганізатараў вялікай выставы польскага жывапісу ў Парыжы. Ты пачакай, мы зразумелі, што Рушчыц круты дзядзька, але ты скажы, ён палякам быў, беларусам ці кім? Ох, вось гэта складанае пытанне. Пра яго асобную перадачу можна рабіць, і мы аднойчы зробім. Мы запомнілі. Але зараз скажам так. Рушчыц быў польскамоўным прадстаўніком тутэйшай польскай культуры. Так яго выхавалі, так ён і жыў. Але называў ён сябе тутэйшым і сваю пальшчызну аддзяляў ад цэнтральнай польскай культуры. І гэтае аддзяленне выяўлялася якраз ва ўплывах тутэйшай беларускай культуры, якую Рушчыц вельмі шанаваў і развіваў. Ну і як ён яе развіваў? А вось так. Калі выдаваў кніжкі, то пра сыракомлю. Калі ініцыяваў стварэнне помнікаў, то манюшку. А калі ўзначальваў каранацыі, то Божай маці Вастрабрамскай. Сярод помнікаў, да захавання якіх спрычыніўся Рушчыц як кіраўнік камісіі па ахове помнікаў. Тут ён влез. Ну ясна, наш чалавек. Так, былі замкі ў Міры, Крэва і Лідзе. Сярод мастакоў, якіх навучаў Рушчыц, былі Пётр Сергеевич і Міхаіл Сяўрук.
Падаецца, прырода, каб хоць неяк прыпыніць дзейнасць неўтаймаванага мастака, паслала на яго хваробу. У 1933 годзе у яго спачатку адняўся голас, а пасля правая рука. Але Рушчыц не здаўся. Ён навучыўся маляваць левай рукой і рабіў замалёўкі сваёй радні і сваёй сядзібы. Памёр Фердынанд Рушчыц у 1935 годзе і быў пахаваны ў родным Богданове. Магіла мастака і ягоных сваякоў захавалася. Яна стаіць на прыгожым пагорку у той самай вёсачцы Богданова. Калі будзеце праязджаць у тых мясцінах, то абавязкова завітайце. Рушчыц неяк напісаў: «Як я мару, перш за ўсё быць добрым сынам сваёй радзімы, для яе працаваць, араць. І калі штосьці вырасце, аддаць ёй у падарунак увесь плён, бо я люблю яе сэрцам і толькі ёй належу целам і душой». Пафасненько сказаў. Завернуў як і мясны рулец. Гэта так, але ж ён не схлусіў. Напраўду зрабіў неверагодна шмат. У чым сакрэт такой паспяховасці Рушчыца? Можа быць у тым, што вялікая ахвяра сапраўды вядзе да вялікіх здзяйсненняў, але пры ўмове, што гэта ахвяра усвядомленая. Зірніце уважлівей на карціну «Зямля». Калі прыгледзецца, то можна ўбачыць, што селянін на ёй усміхаецца. Ён бачыць край поля і разумее, што тое, што ён робіць, не дарма.